Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Здорово, што вы вырашылі правесці гэтую раніцу ў нашай кампаніі. Як і заўсёды, вас чакаю ўсё, акрамя суму! Уявіце, Лесік абяцаў расказаць, як можна сумясціць у адным хобі будаўніцтва і ласункі. О, шчыра кажучы, я гэтага не ўяўляю. Мы так прасілі Лесіка хаця б намякнуць, пра што пойдзе размова. А я вам адказаў. Пачнецца добраранак, адразу ўсё раскажу. І вам, і гледачам. І нават пакажу. Ой, дык паказвай ужо хутчэй. Прычым ласункі да будаўніцтва. Глядзіце і здзіўляйцеся. Ого, якія прыгожыя будынкі. Вы здзівіцеся, сябры, бо яны не толькі прыгожыя, але і смачныя. Быць не можа. З чаго яны пабудаваны? З шакаладу. Вось дык ну. Цікава, каму ў галаву прыйшла такая арыгінальная ідэя? Японскаму цесляру. Цесляр, чалавек, які будуе з дрэва, так? Правільна, Кася. Але гэты майстар у якасці хобі вырашыў змяніць будаўнічы матэрыял. Цяпер, напэўна, ён закупляе шакаладкі кілаграмамі. Так, Вара. Частку прысмакаў майстар выкарыстоўвае як цаглінкі, а частку растоплівае, каб іх змацоўваць. Атрымліваецца, смачныя цаглінкі трымаюцца дзякуючы шакаладнаму клею. Ой, смакота! Дакладней, я хацела сказаць прыгажосць. Майстэрства будаўніка ўражвае. Ён так лоўка выкарыстоўвае розныя прылады. А мне падабаецца вытрымка чалавека. Я такі будынак з вялікім кубачкам чаю раз і злопала. Значыць, Кася, табе нельга паказваць такія экспанаты. І не толькі мне. Многія дзеці ды дарослыя вялікія ласуны. А мне было б шкада есці такую прыгажосць. Так, Лесік, дзякуй за цікавую інфармацыю, але я прагаладалася. Так і скажы, што хочаш паласавацца. Ну, хачу. А ты паснедала? Вядома, з'ела сваю любімую смачную аўсянку. Ну што, Лесік, дазволім Касі з'есці кавалачак шакаладу? Дазволім, толькі невялікі. Ой, ды памятаю я, што многа салодкага шкодна. Так што я одну цаглінку пабегла. Якая наша Кася ласуха. Нават не спыталася, што мы будзем рабіць далей. А ў нас зараз па плане цікавы ранішні мультфільм. Кася, вяртайся! Мультфільм пачынаецца. Уключайце, я ўжо лячу. Сябры, а зараз моя чарга вас здзіўляць. Здзіўляцца мы любім. Так і я бачу, што яшчэ не ўсе нашы гледачы усталі з ложкаў. Эй, вы! Не будьце як Соні. Кася, дражніцца непрыгожа. А я не дражнюся. Просто параўноўваю некаторых гледачоў са смешнымі звяркамі. Якіх, між іншым, можна сустрэць у нас у Беларусі. Усё ты ведаеш, разумнік, з табой не цікава. Яшчэ як цікава. Кася, Лесік, пазнаёмце мяне і гледачоў з Соняй. Зробім гэта з задавальненнем. Спачатку высветлім, чаму Соні так называюцца. Я раскажу. Справа ў тым, што спячка ў гэтых звяркоў доўжыцца цэлых 6 месяцаў. Даўжэй, чым ва ўсіх астатніх жывёл, якія таксама кладуцца спаць. Так, Кася, ужо ўвосень Соні ўпадаюць у спячку. Падчас яе ўсе жыццёвыя працэсы жывёл амаль спыняюцца. Цікава, што ў сне Соні губляюць палову сваёй вагі. Бедныя. Вядома, пасля спячкі ім прыходзіцца вельмі добра харчавацца, каб вярнуць форму. Сілкуюцца Соні пладамі, казуркамі і здабываюць харчаванне вельмі актыўна і старанна. Усяго толькі пара сонь здольная за одну ноч апрацаваць яблыню, надкусваючы кожны плод. Ого! І для чаго соні гэта робяць? Каб
Трэба шукаць той адзіны, які сапраўды прыйдзецца грызунам даспадобы. Усе ж цікавыя звяркі гэтыя соні. Скачуць па дрэвах, як вавёркі, знешне больш падобныя да мышак. А яшчэ ў гэтых маленькіх грызуноў ёсць падабенства з птушкамі. О, толькі не гавары, разумнік, што яны ўмеюць лятаць. Усё роўна не паверу. Лятаць не лятаюць, а вось селяцца соні ў пакінутых птушыных гнёздах ці будуюць уласныя. Грызуны ў гнёздах. Ну і дзівосы. Як будаўнічы матэрыял, соні, як і птушкі, выкарыстоўваюць кару, мох, гнуткія галіны, а ўнутры высцілаюць гняздо пухам і пёрамі. Дык і малых соні заводзяць у гнёздах. Менавіта так, Кася. Нараджаюцца малыя зусім бездапаможнымі, але каб стаць самастойнымі, соням патрабуецца ўсяго 45 сутак. Менавіта тады яны і пакідаюць роднае гняздо. Уяўляю, зазіраеш ты ў гняздо, дзе разлічваеш і бачыш птушанят, а там сядзяць маленькія мышкі. У любым выпадку ні мышак, ні птушак у гнёздах лепш не турбаваць. Лесік, я выдатна гэта ведаю, проста пажартавала. І ўсе нашы гледачы ніколі не пакрыўдзяць ні мышак, ні птушак. А паколькі мы такія малайцы, уключай нам, Лесік, чарговы ранішні мультфільм. Уключаю. Мультик скончыўся. А ў мяне пытанне. Сябры, я чула, як на занятках хлопчыкі марылі пра канструктор з шакаладу і цукерак. Як думаеце, гэта магчыма? О, салодкая тэма працягваецца. Дык што наконт салодкага канструктара? На жаль, мне здаецца, гэта немагчыма. А вось і магчыма. Чаму ты так упэўнены, Лесік? Таму што літаральна учора прачытаў пра шакаладны канструктар у выглядзе замка. О, і нам не збіраўся пра гэта расказваць? Чаму не? Збіраўся. Проста не сёння. Бо мне падалося, у нашым сённяшнім эфіры дастаткова салодкага. Лесік, салодкага многа не бывае. Ну, калі не ласавацца, а глядзець. Так што давай, паказвай незвычайны канструктар. Ой, цікава, дзе яго можна набыць? Канструктар, дэталь якога выключна ласункі, выпусцілі ў Японіі. Сабраць з яго можна вельмі прыгожы замак. Ого, гэта якую вытрымку трэба мець, каб не паласавацца хаця б некалькімі дэталькамі. На самой справе вытворцамі прадугледжана такая сітуацыя. А, у камплект уваходзяць запасныя дэталі? Не здагадалася, Кася. Проста ўсе 39 відаў салодкіх будаўнічых матэрыялаў, дражэ, батончыкі і мармелад можна набыць асобна. Вось дыхну. І ўсё ж стрымлівацца трэба. Інакш прыйдзецца ўвесь час бегаць у магазин. А будаўніцтва будзе зацягвацца. Між іншым, хутка зрабіць цукеркавы замак усё адно не атрымаецца, бо ў яго даволі значныя памеры – 2 квадратныя метры. Ого! Сапраўднае салодкае царства. Лесік, а замак не растане падчас будаўніцтва? Я ведаю, як гэтага не дапусціць. Як? Трэба сабрацца вялікай кампаніяй, пабудаваць замак, сфатаграфавацца з ім, а потым з задавальненнем злопаць. Выдатны план, Вара! Лесік, сачы за тым, калі цукеркавы замак з'явіцца ў нас. Наладзім з усімі вядучымі добраранка, творчае і салодкае свята. Дамовіліся, Кася. Дзякуй за карысную і ласункавую інфармацыю, Лесік. Раскажу пра цукеркавы замак усім сябрам. Калі ласка. А зараз прапаную паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм. А зараз будзем развітвацца. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!